Добрый вечер всем. Я з такою передісторією, чому я ввогуле тут і чому така тема між поміжжям і заявлена. Дякуючи Тетяні Водолазській, яка з таким ізуверським умислом пропонувала поговорити про те, що на даний момент у кожного з нас, тих, хто викладає в університеті, хвалює. І я так наивно, видать, наивно поддался на эту провокацию и справді вирішив поговорити про те, що мене на даний момент хвалює. Хоча, може бути, так і не треба робити, треба бути хитрішим. А мене хвалює питання межі і поміжжя. У таким широким сенсі, але паколькі першую чаргу мяжа гэта нешта фізічнае, што акаляе краіну і вызначае тую тэрыторыю, дзе мы жывём, знаходзімся, то ў першую чаргу гэта ўсё будзе круціцца вакол мяжы, так званай палітычнай мяжы, дзяржаўнай мяжы. І гэта ніякого дачынення да дызайну не мае, і не мае ніякого дачынення да тых тэмаў, які будуць чытацца на працягу года. Я так подумал, что не мае ніякого дачынення, но пазней я напрugся, подумал яшчэ раз і все ж таки знайшоў тое, што аб'ядноўвае дызайн і тэму мяжы і паміжжа. На жаль, вось гэты супольны фактор, ён якраз тычыцца таго, пра што мы гаварылі ў мінулым годзе. В минулом году мы говорили про простору, про разумение простору, в приватности разумение простору белорусами. Чим відрізняється наше розуміння простору от інших розумінь простору. В різних культурах простора розуміється по-разному. І, скажімо, утульна, приємна простора так само розуміється по-разному. Так ось, є такі поняття, як організація простору, яким оперує архітектура і дизайн часом так само займається організацією простору. Це би зробити так, щоб тут було утульно, зручно і, не побоюсь этого слова, красиво. І самый простий, скажем, такий прийом, архаїчний організації простору, це от зробити некие межі. Ось ми зробили некие межі, ми можемо навіть їх просто накреслити на землі, ці межі, і ми вже організували простору. Ми зробили цю явну, отсекли те, що не наше. Ось це наша простора. І оприч гэтых новость, побудова дома, побудова стенаў, это так само организация простора. Мы взяли кавалок поветра, поставили стены, организовали просторы, тут живем, працуем и так далее. Но оприч гэтага есть яшчэ іншая организация простора, это калі нічога не робіцца, ніякія межы не будуюцца, нічога не кресліцца на плоскасці, а, например, ставится некая доминант. Например, дрэва. Дрэва, якое стаіць на адкрытай прасторы, гэта таксама арганізацыя прасторы. Мы можам падысці да гэтага дрэва і эмацыйна прывязацца да яго, у нас ёсць нейкая падтрымка. Арганізацыя прасторы не за кошт гэтых граніцаў, не за кошт межаў, не за кошт сценаў, а за кошт таго, што існуе нейкая дамінанта. І вось гэта тое, што аб'ядноўвае дызайн вельмі аддалена. Але, можливо, ми до гэтага у канцы выйдзем зноў на гэтую тэму, калі я не забудусь. Што граніцы таксама арганізоўваюць прастору. І для мяне гэтая тэма граніцы упершыню паўстала ў маім жыцці. Я думаю, што у кожнага з вас ёсць свая граніца у вашым жыцці, у вашай памяці. У мяне вельмі дзіўным чынам яна паўстала. І цяпер я ведаю ўжо, што гэта так званая рэліктавая граніца. Граніцы бываюць розныя. Вось тое, што упершыню паўстала ў маім жыцці, гэта рэліктавая мяжа, так званая, па-навуковаму. Гэта адбылося тады, калі я яшчэ не хадзіў у школу, мне было 6 гадоў, я з мамай ехаў з Менска на Валожышча. Моя мама геолог. Она тогда выкладала в университете, мы разом со студентами, выкладчиками ехали на так званую летнюю практику
Я ще туди далі за Воложин, на Заходній Березі. Там була така учебна база геофак. И мы едем, и такое все, для меня это долгое подорожье. И некто, как бы сказал закладчику, проехали советскую мяжу. Хотя ніякої межи не было, нічого не было, ні слупов, ні шлагбаумов. Это была ось якраз реліктова межа, яка заховується у пам'яті колективно. Но там були географи, які видали лепше, конечно, чим звичайний чоловік. І тут нас почало трясти. Потому что межа, реликтовая межа, была межа Советского Союза и буржуазной Польши, другой Речи Посполитой. Она была позначена на дорожном покрытии тем, что кончался асфальт и начиналась брукова. И вот далее уже по той бок межи нас трясло туда аж до самого этого учебного лагеря. І це було моє таке перше споткання з межою, яке, безумовно, покинуло некую таємницю. Ось я б сказав, що це таємниця. Да, це не було переживання, це не було аж так цікаво, але некая таємниця, що ось така некая межа існує в повітрі, і ми її не бачимо. І воно зосталося. И литерально недзе праз год у меня была другая межа в моем житті, это межа, уже такая межа, сапраўдная межа Советского Союза и Польши, социалистической, Польской Республики Литва, якая выглядала абсолютно по-іншому. Тоже ніяких не было там ни брукованок, ни абстракции, ни метафизики, а просто заезжал в этой самой тягник, некое такое огромное ангарки, там заховался, заходили вельми хамские, вельми хмурые, вельми строгие помежники. И там уже отчувалось, что да, что это уже межа такая конкретная. И вот тут я думаю, что я отримав такі психологічні, називається, травму. Бо це було вельми, проход праз эту межу, он был болючий. Это такой страх, это принижение, нельзя выходить, нельзя говорить, треба отказываться на все питания. Вот эти две межи меня вот так вот и все вспоминаю про эти две межи, мне все життя сподорожничать. И третий, видать, третий уже осознанно, уже с категории мастацких, третье споткання з межою, это, видать, народний альбом, вся эта тема зв'язана з этой поміж. Інспірацією для кого був фільм «Чужая батьківщина» Володи Романа Адамчика, где вот это было показано Заходней Беларуси. Ну и до этого я еще вернусь. Так что ось у меня это помежа. Ну и в народном альбоме вы ведаете, что там эта тема помежа, она так разлетается вельми активно. И помежа там, на мою думку, ну, принаймні, я не знаю інших творів, де помежа було таким літературним героєм. Там під саму помежу виступають літературні герої. В оглі білоруської літератури і фольклори, може бути, ви ведаєте, підкажете мені, я не ведаю прикладу, там, де межа фігурувала в якості некого важного такого елемента оповідання. Я не ведаю ні пісню, де про межу співається, де хоча б вона згадувалася. Не ведаю таких классичных творов. Я не ведаю. То есть вы ведаете, что не ведаете? Вы только Писецкий. Стесняетесь. Ну это не совсем белорусский, Писецкий. Ну это уже позднее. Ну, и это не совсем ну, то белорусская народная культура, белорусская традиция на эту межу народ. Мне это так само зацікавило в свой час. И теперь цікавість, и ось, да, я пришел про это поговорить. Чому так? Бо интуитивно, я не науковец, я не сижу в архивах, не буду сидеть. И навряд чи кто-нибудь будет сидеть и это высветлять. Интуитивно я відчуваю, что межа это такой не совсем наше, но отсутствует в нашей этой коллективной свідомості в якості некой важной категории. Ну и я почал разбираться с этой межой, ну и буду так поступово рассказывать, что я тут накопал и говорил. И то, что веду и породил. І ось межа як бар'єр, погляд, ну ясно, що межа існує як мінімум у двох накерунках. Да, межа об'єдновує і межа розвитку.
То цяпер як бы такая найноўшая канцэпцыя Еўрасаюзу, это такі яскравы прыклад, мяжа, якая аб'ядноўвае, да, дзе можна перасоўвацца, мяжа, дзе ўзнікаюць гэтыя актыўныя гандлёвыя розныя культурніцкія абмены і так далее. І мяжа як бар'ер. Мяжа як бар'ер — это канцэпт 19 стагоддзя. Ён у нас як бы такім атавізмам прытрымаўся ажно да сярэдзіны 20-го стагоддзя, а у асобна ўзятай Беларусі ён у заходнім кірунку і дагэтуль функцыянуе як мяжа як бар'ер. Гэта як бы атавізм, гэта па-першае, скажем, не сучасна, не прагрэсіўна, а па-другое, гэта як бы зноў-такі не зусім адпавядае нашай традыцыі гістарычнай. Адкуль взялася ввогуле гэта мяжа як бар'ер? Хто адкуль растуць ногі? Вось як бы, падсвядома, як бы, ці там інтуітыўна, да, чалавек творчы, то я магу себе дазволіць некаторыя рэчы інтуітыўна ўспрымаць і інтуітыўна для сябе нешта тлумачыць. І дзякуй Богу, што творчы чалавек, а не палітык і не навукоўец. Бо я тады быў значна больш скаваны у сваіх гэтых дзеяннях. І вось такі панятак мяжы як бар'ера, ён узнікае у 19 стагоддзі. І вот мне так падавалася, што гэта такія французскія штучкі, звязаныя з гэтым адукаваным абсалютызмам і роляй дзяржавы. І так і аказалася. Сапраўды, гэта мяжа як бар'ер, як нешта такое вайсковае, якое трэба ахоўваць, гэта сапраўды знаходка французаў, ці не знаходка, ці уклад французаў. І амаль што ўся тэрміналогія міжнародная, якая звязана з дзяржаўнай мяжой, яна мае французскае паходжанне. Но прычына вось такой любові французаў да дзяржаўнай мяжы, все, што звязана вось гэты бар'ер, ён крыху ў іншай плоскасці палягае. Ён як бы не звязаны з гэтым абсалютызмам, бо абсалютызма хапала в іншых краінах. Там расійскае самаўладства, в прынцыпе, это той самы абсалютызм, толькі як бы не адукаваны. Ён звязаны з іншым. Ён звязаны з тым, што ў канцы 18 стагоддзя Францыя пачала тыя народы, тыя супольнасці, якія жылі на межах Францыі, пачалі фармавацца у палітычную нацыю. Палітычную нацыю, і Францыя пачала трансфармавацца у так званую нацыянальную дзяржаву. Те ж самыя працэсы адбываліся ў 19 стагоддзі па ўсёй Европе. Усе гэта разрозненыя княствы, монархіі і гэтак далей, яны трансфармаваліся ў нацыянальную дзяржаву. Тое, што мы зараз ведаем, в прынцыпе, усе дзяржавы нацыянальныя, яны пабудаваны па прынцыпу, вось ёсць народ, ёсць дзяржава. З тым выключэннем, што таксама вы відаць ведаеце, што у асноўным працэс фармавання нацыі і ўтварэння гэтых дзяржаваў ён ішоў па этнічным прынцыпе. Это так званы нямецкі падыход. Што ёсць мова, ёсць этнас, ён утварае сваю этнічную дзяржаву. Вось Францыя фармавалася па іншым прынцыпе, гэта як бы палітычнае ўтварэнне. Там не важна, які народ, які этнас, якая мова, як бы ёсць тэрыторыя. І вось гэта ўсё адзін французскі народ, адна супольнасць. Гэтым яна розніца, гэтым, скажем, вось яна вельмі падобная, альбо тоесная нават, скажем, амерыканскаму народу, які таксама з'яўляецца палітычным утварэннем. Так вось гэта палітычнае ўтварэнне, паколькі яно ўтваралася ў межах дзяржавы, і дзяржава і межы гэтай дзяржавы былі вельмі важныя дзеля ўтварэння гэтай нацыі, то і сама мяжа як бы зрабілася вельмі важнай. Вось гэтая лінія умоўная, каля гэтай тэрыторыі, она у французскай канцэпцыі была надзвычай важная. Ну, гэта зразумела, чаму, да, уже не буду так тлумачыць. І вось французы у пэўны момант яны ад такого панятку, якое называецца ліміты, гэта як бы проста лінія, вось якая каля тэрыторыі, яны пачынаюць ужываць такі тэрмін, які называецца фронтэрія. А фронтэрія гэта ўжо вайсковая тэрміналогія, гэта нішто іншае, як лінія фронту. Гэта пярэдні край лініі фронту.
І адпаведна, паколькі гэта мяжа вельмі важная, ее трэба ахоўваць, то ёй займаюцца вайскоўцы, узнікаюць гэтыя памежныя структуры, мяжу ахоўваюць вайскоўцы, ставяцца гэтыя слупы, бо гэта надзвычай важна, бо гэта тое, што фармуе нацыю французскую. У іншых краінах гэта не так важна, бо там прынцып, ты гаворыш на гэтай мове, гэта наша тэрыторыя, на адзін народ, адна краіна. І далей, ясна, што паколькі гэтай пачалі там ставіць гэтыя слупы межы, то далей гэта досыць хутка распаўсюдзілася па ўсёй Еўропе, і ўсе пачалі таксама выбудоўваць гэтыя дакладныя лініі. Бо так, то мяжа ясна, што мяжа гэта абстрактная лінія. Абстрактная лінія, перпендыкулярная зямлі, якая умоўна дзеліць тэрыторыю. Калі ставяцца гэтыя слупкі, то ўзнікае так званая дзяржаўная мяжа, пазначана. Усе пачалі пазначаць і рабіць гэта вельмі дакладна. Утвараліся гэтыя камісіі двухбаковыя, бо мяжа гэта заўсёды двухбаковая. Калі адна краіна ставіць мяжу, а другая з гэтым не згодна, то гэта не мяжа, а так, дзенскі ліпет. Вось, дык мы ў гэтым працэсе не ўдзельнічаем, бо мы на той момант ужо былі падзелены. То бок якраз вось гэты перыяд, калі фармавалася паважлівае стаўленне да мяжы, калі мяжа рабілася важным элементам фармавання нацыянальнай ідэнтычнасці, мы да яго не дацягнулі. Бо тая краіна, якой жылі нашы продкі, і, в прынцыпе, тое, што з'яўляецца, і пераемнікамі культуры, якіх мы з'яўляемся, яна была падзелена, адпаведна, у 1772, 1793, 1795 годзе. І паводле гэтага апошняга падзелу Рэчы Паспалітай былі усталяваны гэтыя межы. Не нашы, не мы іх ставілі, то бок і не нават паважаць. І таму я думаю, што якраз гэта адна з прычынаў таго, што у фальклоры і ў культуры адсутнічае такі піетэт перад мяжой. Зато ён прысутнічае ў культуры расійскай вельмі моцна. Там гэта вельмі важна. Там гэта граніца на замке і гэтак далей, гэта частка ментальнасці. Якраз Расія, якраз і руская самаідэнтыфікацыя, яна у тым ліку фармавалася з дапамогай меж. Я думаю, што тое ж самае тычыцца украінцаў. Падобная сітуацыя, як у беларусаў. Нават яшчэ больш расцярушаная. І я тут, можа, дайду да гэтага крыху пазней, калі паглыблюся у больш аддаленыя гістарычныя перыяды. А з гэтай, з расійскай мяжой ясна, што вось яна была важная. І Таня, я тебе не буду казаць. Да. Я тады не буду скакаць з тема на тэму, бо я тут все запісаў, каб не заблытацца. Все ж таки, што было, як мы разумелі гэту мяжу, як гэта все выглядала да падзелу Польшчы. Все ж таки нейкія межы былі, і мы іх абаранялі нават ад татараў, ад крыжакоў не пускалі. Больш ранняя форма мяжы, канцэпцыі мяжы, і гэта нават не лінія, гэта не лініарная граніца, і гэта не фронт, не лінія фронту, а гэта так званы памежны пас, які ў залежнасці ад сітуацыі, ад геаграфічнай, геапалітычнай, хаця тады не было геапалітыкі, мог складаць 20 кіламетраў, 10, мог складаць сотні кіламетраў. Як у выпадку Великого княства Літоўскага, скажем, памежны пас паміж татарамі, крымскімі татарамі, якія час ад часу рабілі набегі, і Великим княствам ён складаў сотні кіламетраў. Это так званае вольнае поле, дзе ніхто не жыў, ніхто не займаўся гаспадарчай дзейнасцю, то вось якраз гэта памежны пас. Тое ж самае на ўсходзе краіны, дзе мяжа з маскоўскім княствам не была пазначана. То бок вот там памежныя землі, памежжа, памежны пас. Ён расцягнуты, гэта не нешта канкрэтнае. Сітуацыя змянілася у 16 стагоддзі, калі была прынята у Великім княстве была прынята гэтая устава Навалукі праз каралеву Бонну, якая пачалася ў 1500
1557 годзе, сярэдзіна 16 стагоддзя, скончылася 1568. Хаця я думаю, што там нейкія акты яшчэ дарабкаліся. Вось за гэтыя, колькі тут атрымліваецца, 10 гадоў, все наделы, вся земля была перамерана, поделена, расписана, внесена кадастры. И таким чином знешние межи краины з'являлись межами этих поделок. Зрозуміло, да? То бок у меня вот есть и литерально на минулом тыдні была такая в нашей ниме такий артикул «Все бишь наш». И там якраз цитуя некие юридичные документы, где якраз указываются так званые рубежные поселища. То бок есть этот рубеж, есть поселище, вось гэта утварае знешнюю границу. Там, где кончается моя юридичная власність на землю, и за мной нема нікого з громадянов Великого княства, то гэта есть знешняя граница краины. Вось так это выглядает. И паколькі уставы Навалокі яны зрабілі коласальную працу, навялі парадак у разуменні гэтай прыватнай уласнасці, то тут з межамі краіны таксама не ўзнікала. Вось скончыліся гэты юрыдычныя правы, ўсё скончылася тэрыторыя краіны. Што ж аб'ядноўвала жыхароў Великого княства апроч вось гэтых. Да, і калі вы паглядзіце на гэтых мапах, гэта было на выставе у цеху, там, дзе выставляліся гэтыя мапы, і я гэта казала ўжо, і вось спецыяльна прынёс яшчэ, што ўсе старыя мапы, там мяжы няма. Там мяжа пазначаецца паміж, скажем, Великим княствам і Масковіяй, пазначаецца нейкімі гарамі, якіх там няма, ніколі не было. І ввогуле такія, звычайна гэтыя падзелы пазначаюць некімі геаграфічнымі перашкодамі такімі. Ажно пакуль не з'яўляецца гэтая валока, устава Навалокі, і пакуль не ўзнікае гэтае адміністратыўнае дзеленне. Тады мапа Великого княства Літоўскага, она выглядае якраз адміністратыўнымі адзінкамі, воеводствамі, паветамі і так далее. Вось апроч этого адміністратыўнага падзелу ясна, што была цэлы шэраг вельмі важных рэчаў, якія таксама утваралі вось гэта адчуванне супольнасці, еднасці і адпаведна адчуванне мяжы гэтай супольнасці. Гэта культура перадусім, гэта палітычныя традыцыі ці палітычная сістэма, гэта сістэма праўная, гэта у меншай меры ў нашай сітуацыі рэлігія, і гэта гістарычная памяць, яшчэ так званая гістарычная памяць. То бок мы памятаем, што гэта некалі было наша. Оно было наше заўсёды, значит, это наше. Ёсць яшчэ адзін фактор, гэта геаграфічны. Гэта, відаць, найбольш старажытны фактор утварэння пэўных межаў. Бо звычайна самыя старыя межы, это на прыкладзе еўрапейскіх краін бачна, яны ўтвораны пэўнымі прыроднымі перашкодамі, гарамі перадусім. Нам з гэтым не пашанцавала, у нас гораў няма, але у нас таксама тыя перашкоды, якія ў нас існуюць у выглядзе балотаў, рэк, лясоў, яны таксама фармавалі межы краіны. І тое, што мы зараз, калі мы паглядзім на Беларусь, то можна заўважыць прыродныя перашкоды, якія впісаліся на сучасную мапу сучаснай Беларусі. Да, ёсць шмат ідэй, шмат... Ладно, гэта не. Вось, да, я ўжо пра гэта казаў. Вось гэта старадаўнія традыцыі, гэта замест мяжы памежныя абшары, нічыйныя землі, вольнае поле ў нашай сітуацыі. І этымалогія словаў. Таксама, можліва, гэта будзе цікава. Вось беларускае слово «мяжа», яно агулена індаеўрапейскае, яно амаль што ва ўсіх еўрапейскіх мовах, індаеўрапейскіх мовах яно ёсць, яно азначае як паміж. Яно роднаснае слово «медиус» лацінскаму, сярэдзіна, это тое, што паміж.
І мяжа першапачаткова азначала менавіта гэтую памежную стужачку паміж двумя надзелами. Тому у нас этымалагічна таксама гэтая мяжа яна выводзіцца менавіта сельскагаспадарчых маёмасных паняткаў. У адрозненні ад граніцы, якое азначае, этымалогія мае іншая граніца, і гэта не расійскае слово, яно ёсць у палякаў таксама, у чэхаў ёсць, у немцаў ёсць падобныя словы, і там навукоўцы спрачаюцца, ці гэта славянскае запазычанне у германцаў, ці наадварот. І гэта азначае зарубку. Зарубку, тое ж самае, што рубіж. Вось гэта слова вельмі роднасць. То бок гэта знак, і гэта мы, дарэчы, будзем праходзіць сёння. Вось знак. Што знак гэта, відаць, не відаць, дэ-факта знак гэта значна больш ранні за ўсе гэтыя спосабы камунікацыі. Я зарубку паставіў, знак паставіў паміж, но ўсё это маё, і тут уже не хадзіць. То бок вось яшчэ раз, што беларускай традыцыі, калі браць этымалагічна, мяжа гэта нешта такое, гэта нават не зарубка, гэта нават не папярэджанне, што тут маё, а гэта нешта, што дзеліць два маёмасныя надзелы. Мы з гэтым жывем. Это я уже сказал, да, натуральные межи. Ввогуле, адкуль мы взяліся, чаму мы на гэтай тэрыторыі знайшліся, і чаму можам гаварыць, што гэта наша зямля. Гэта такі паняты так званыя натуральныя межы, якія ўтвараюцца са шматлікіх фактаў. Перадусім, гэта фізічная геаграфія, гэта рэльеф мясцовасці, я казаў пра гэта. Это, відаць, найбольш старажытна. Другое – это шляхи колонизации, засвоения территории. Это то, як мы пришли на гэтую землю. Вядома, что балты жили перед нами, пришли, мало вядома, славяне заселялись по реках. И реки таким чином з'являются, в певному сенсі, натуральной границей засвоения территории. Третье – это культурная едность, якая застаецца дагэтуль, відаць, найбольш важным фактарам. Культурная еднасць. Гэта мова, гэта палітыка, гэта права, у сэнсе традыцыі палітычныя, традыцыі юрыдычныя, якія існуюць у дадзенай супольнасці. Гэта так званыя устойлівыя каштоўнасці, якія нідзе не прапісаны, но мы ўсе іх ведаем. Гэта соцыэканамічная еднасць, і гэта вось тое, што ўжо казаў, таксама гістарычная памяць. То бок тое, што мы памятаем. Што было некалі наша, значыць, оно наше і далі. Вось што цікава, ёсць такі панятак генетычныя граніцы, або генетычныя межы. Вось генетычныя межы, яны могуць не супадаць з межамі дзяржавы. Генетычныя межы – гэта тое, што ўтрымлівае памяць, калектыўная памяць народа, і яна можа альбо пашыраць сваю тэрыторыю за кошт суседзяў, можа, наадварот, яе звужаць. А это не наша. Там это самое дальнейшее. У выніку што можна сказаць? Што межы краіны, і гэта як яно пачалося у французаў, калі яны фармавалі сваю палітычную нацыю. І дагэтуль гэта працягваецца. Межы краіны – гэта фактор, вельмі моцны фактор нацыянальнай самаідэнтыфікацыі. І ў гэтым сэнсе, не ведаю, весь час такая даніна з гэтымі паняткамі, каго называць беларусам. Можна беларусамі называць жыхароў ВКЛ. Для мяне пытанне, паколькі тады беларусы это вельмі локалізаваная маленькая група, полацкая, віцебскія воеводства. Вось жыхары ВКЛ, якія мелі розныя этнічныя паходжанні, балты, славяне, яшчэ можна дадаць сюды габрэяў, татараў, пазней старавераў, розныя этнічныя паходжанні, розныя рэлігіі, шматлікія, розныя мовы. Пры гэтым яны адчуваліся нейкай супольнасцю. Так вось якраз для гэтай супольнасці ВКЛ, для гэтай протанацыі, альбо некаторыя протанацыя, ўсё ж такі, наврад ці можна назваць, што гэта нацыя ў сучасным разуменні. Якраз межы былі адным з самых галоўных фактараў. То бок ёсць межы ВКЛ, значыць, мы грамадзяне ВКЛ, у нас такія культурныя традыцыі, у нас такія палітычныя традыцыі, у нас
такі юридичні. У нас такое право. І далі, що відбувається далі? І це так само такі болюче питання, неприємне питання. Далі ВКЛ разом з Польщею утворають Річ Посполиту. Держави, куди входять два таких менших державних утворень. І далі межі нема поміж Річчю Посполитою, поміж Польщею і ВКЛ. Нема межі, вона відкрита, на прозорості абсолютно, можна переміщатися. Вона тільки позначена майомісними поділами. І далі ось територія границі Річчі Посполитої, вони починають формувати нову національну свідомість, так само політичну, як у французів. Я не думаю, що французів в ТРС відбулося там за кілька десятиліть у 18 столітті. Я думаю, що цей процес довжився підсвідомо, не там сховано, на яких глибоких узровнях довжився довго. Мені здається, що у нас так само такий процес відбувався у рамках Речі Посполитої. Ось це так звана полонізація шляхти, і що інше, як повстання зародиша цієї нової політичної нації у рамках Речі Посполитої, якою була спинена ліквідація держави. Ліквідація держави нема, межів нема, і нації нема. Ось це нації Речі Посполитої, за неудалой назвы неможливо створить примінення Речі Посполитовської, да, не это сказать. Так ось это все, процес спинився. Процес спинився, засталася інерція. І що відбувається у нас у 19 столітті? По-перше, це ніяк поміж не тичиться, але це важливо. З'являється такий мастацький рух, як романтизм. Мені здається, що романтизм – це вельми важлива з'ява, така в історії мистецтва. З'являється романтизм, які нові коштовності починає популяризувати, або виводяться у ранг коштовності такі речі, як свободу, бо в цьому раніше не було, свободу поневолених народів. Він стверджує, що народи мають право на самовизначення і створює нового героя. Новий герой – це творча особа, геніальна, пожадана, яка звишається над топом, інших живе на 10 сантиметрів вище від підлоги. І ця особа, вона в таких категоріях свободу іншим дати, визволити ще один народ. Байрон прожив таке життя своїм прикладом, він стверджав цей образ, і так само писав про це. Ну і Міцкевич, якого безумовно, наприклад, наш Міцкевич не могли сказати, бо це якраз продукт цієї недоповсталої супольності, цієї політичної нації. Міцкевич то ж саме. Він писав про це, він популяризував такі коштовності, як свобода, і він прожив життя таким самим чином, ахвірувавши його для свободи інших. І тепер ось саме важне таке назирання, яке літерально я все літо просто звернув увагу, що в російській традиції так само є романтизм, всі пройшли про романтизм, але у їхньому романтизмі нема твора, який б опівав свободу інших, який б закликав змагатися за свободу інших. Наоборот, там є твори, які ухваляють удушення свободи інших, удушення повстання, це відомий факт. А ось того, як вони змагалися за чиюсь свободу, опруч своєї приватної, то там нема. І мені здається, що це вельми важна річ, яка закладена вже в культурній моделі наступної. Бо коли там воно не з'явилося у 19 столітті, воно вже не з'явиться. Просто проскочили і все. Так ось, і що відбувається у нас у 19 столітті? Це романтизм, це значить, треба що? Змагатися за свободу, свобода як коштовність, і відбувається повстання. 1794 год повстання Костюш, і провальне, після якого відбувається прозор опошний прозор Речі Посполитої.
Паўстання 1831 года, таксама правальны, паўстання 1863 года. Што яны рабілі падчас гэтых паўстанняў? Яны хацелі адабраць, вярнуць гэтыя страчаныя землі, вярнуць гэтыя страчаныя граніцы краіны, якой не было. Яны змагаліся за граніцы, якіх не было, за краіну, якой не было, і змагаліся за нацыю, якую ўжо не было. Бо палякі трансфармаваліся з палітычнай нацыі Рэчы Паспалітай, палякі трансфармаваліся ў нармальную этнічную нацыю палякаў. А беларуская, літоўская шляхта, яна яшчэ мысліла тымі катэгорыямі, яна крыху запаздывала. Яна ў 19 стагоддзі бараніла сармацтва, калі польская шляхта перастала быць шляхтай, стала арыстакратыяй, і глядзела туды ў бок Францыі, думала, ось як бы нам тут зрабіць якія рэформы, і заігрывала з Кацярынай. І што дзіўна, тыя людзі, якія хацелі рабіць рэформы, рухацца наперад, эволюцыяніраваць і прагрэсіраваць, яны ў выніку зрабілі такую падставу, што краіны проста не стала. Ніяк. Вось. Дык 18-19 стагоддзе гэта вось гэтыя паўстанні, якія спрабуюць вярнуць страчаныя межы, без выніку. У гэты час ясна, што мы, што такое тэрыторыя Літвы, што такое тэрыторыя Украіны, што такое тэрыторыя Беларусі. Вось гэта якраз такі памежны пас, агромны пас, які працягнуўся там на сотні кіламетраў. Мы не з'яўляемся ні часткай Расіі яшчэ, мы ўжо не з'яўляемся вялікім княствам літоўскім. Мы такая вось гэтая памежная тэрыторыя, а памежная тэрыторыя у 19 стагоддзі, бо зараз крыху інакш, у 19 і у 20 стагоддзі памежная тэрыторыя гэта эканамічны заняпад. Гэта такія медвежьі куты, дзе нічога не адбываецца. І тут гінуць лепшыя людзі, нічога не адбываецца, і расійскія ўлады пачынаюць будаваць гэтыя свае апорныя пункты. У 1831 годзе адбываецца паўстанне, якое права эфектыўна падаўляюць, і ў 1832 годзе падпісваецца указ о будаўніцтве Брэсцкай крэпасці, якая пачынае будавацца ў 1933 годзе. І адначасова там будуецца з інтэрвалам, можа быць, у 10 гадоў, можа быць, больш, ўсё 19 стагоддзе будуюцца гэтыя апорныя крэпасці, якія не былі памежнымі. Бо мяжа у 1933 годзе она лежала далёка назад, там за Варшавой, под Лодзью. Так што Брэсцкая крэпасць гэта ніякая не памежная. Для таго, што яна мае кругавую абарону, яна не прызначана для таго, каб бараніцца ад нейкага умоўнага заходняга ворага. Яна прызначана, каб бараніцца ад нас. І гэтым самым чынам пабудавана гэтая крэпасць у Дынабургу, Даўгаспілсе, Бабруйская крэпасць. Можа быць, яны ў розныя часы, тут Бабруйская раней пабудавана, яна ўжо ў 812 была задзейнічана. В Варшаве будуецца крэпасць таксама, будуецца у Модліне. Гэта сетка такіх крэпасцей, якія прызначаны, каб кантраляваць гэту тэрыторыю. Гэта памежны пас. Гэта размытая мяжа. І ў гэтым сэнсе, канешне, забаўна, калі зараз юбілей Брэста, Берасці юбілей, а пад гэтую дудку, пад гэтую нагоду, што Берасці 1000 гадоў, там розныя мерапрыемствы з Брэсцкай крэпасцю, вельмі актыўна там удзельнічаюць расіяне, да іх гэта сапраўды важна. Для іх вельмі важна гэтую кропку, гэты свой заходні рубеж, якога ўжо няма, не будзе, зафіксаваць, міфалагізаваць, зрабіць гэтага пэўны знак, сімвал. Но зноў-такі для нас гэта перадусім крэпасць захопніцкая, якая была пабудавана дзеля таго, каб кантраляваць гэтыя паўстанні у выпадку чаго. І што? І вось што з намі адбылося. Гэта таксама да памежжа не мае, і да мяжы не мае ніякага дачынення, но гэта
так само яшчэ одно балючае пытанне, што ў 19 стагоддзі гэтая шляхта, якая полонизовалась, да, наша шляхта, якая полонизовалась, она уже назад не вернулась. Она уже у свою эту культуру, там, назовем ее литвинскую, да, и она не смогла вернуться. И они далее полонизовались, и они приняли эту польскую модель культуры, а огромный процент населенства не шляхетского походження, и он застался так неудельным. И они не поляки, и они уже не Речь Посполитая, уже не Великое княжество, и они еще не русские. Ну, альбо не зовсім русские. И вот что за ими робить, не зовсім зрозуміло. Тут возникает концепт белорусский. Ну, безумовно, что это огромная колькость людей, селянов переважно, ну и гражданов, яких, может быть, процентной колькости было не так шмат, что это особенная этничная супольность, что ее треба неяк назвать, ее треба неяк развиваться, у нее есть некие традиции, есть устойліві каштовности, есть культура. Возникает этот проект, как теперь кажется проект, я не думаю, что тогда никто думал в таких категориях, возникает слово «Беларусь», «Беларусь». Хотя могло быть «Литвин» и «Литвин». И это было бы с пункту гледжання маркетинга значно больше. Альбо нават кривіше. Ну, не важно. Ось возникает. Але як вядома, з перших беларускіх дзеячоў, з бацькоў-заснавальнікаў, там таких простых людей было вельмі мало. Тому там у основном это была католицкая шляхта. На той момент уже, видать, можливо, можно было сказать, что это польская шляхта, принаймні, їхні кревні, їхні близькі, як ви себе так ідентифікували, але ось в цьому осередку католицьким польськомовним, або двохмовним, возникає ось ця потреба самовизначення у межах ВКЛ. И называется это белорусская литература, белорусская мова, белорусский мужик, белорус, белоруска, белорус. І перші дзячы, перші творы, перші спробы нейкім чынам акрэсліць все ж таки, што гэта такое, яно не мае праблемы, не мае ў сабе праблемы тутэйшасці, або праблемы невызначанасці. Для бацькоў-заснавальнікаў абсалютна все ясна і зразумела, што вось гэта мы, і гэта не мы, гэта ўжо Расія. Там ёсць яшчэ такі складнік, гэта ксенофобскі, што да, вось это немцы, там это жыды, а вот мы вот тут. І вось гэта тэма памежжа ў ментальнасці, яна дзіўным чынам узнікае і крыху з іншай нагоды у творчасці Максіма Гарэцкага. Вось ягоны воблік, но Максім Гарэцкі трэба ўсім прачытаць. Увогуле, калі мы просто гаворым про беларускую культуру, да, і, может быть, просто пазней дайду, но я боюсь, что я забуду, что нельга вогуле разважаць про культуру, не прачытаўшы класіку. Вот тое, про што мы зараз гаворым, про што там спрачаемся, про што думаем, ставім пытанні, як гаспадар Мацкевіч кажа, новыя пытанні, яны не новыя ніфіга. Яны пастаўлены там у 19-м, канцы 19-го, пачатку 20-го стагоддзя. Вось Гарэцкі піша гэты свой твор «Дзве душы». Ён яго піша у 18-19 годах. То бок, падчас рэвалюцыі, адразу пасля рэвалюцыі. І выводзіць там такого героя Ігната Канчэўскага. Ігнат Абзіралович. Ігнат Абзіралович, у якого ёсць гэта лёгкая шизофренія, у яго дзве душы. Вы прачытайце, там варта прачытаць вогуле шмат чаго з Гарэцкага, бо ён шляхецкага паходжання, але быў выхаваны прыёмнай мамкай з простых. Там яшчэ падмена, там як в індійскім фільме. Я твой папа, я твою маму.
І ў яго вось гэтыя ваганні і гэтыя дзве душы, яны якраз не паміж Расіяй і Польшчай, альбо Европай і Усходам і Захадам. Яго ваганні паміж мужицкай душой і душой шляхцюка. Вось у яго тут прылягае гэты мяжа, бо ён і значна ўсё больш складана. А ўжо за гэтым, за мадэлью мужицкай цягнецца там адзін хвост рэвалюцыйны, і ён хацеў бы там дапамагчы гэтым селянам. А глядзіш, вони дурні такі, можа не дапамагаць ім. А другая, гэта ягоная шляхецкая хвост. Вось у яго канфлікт на гэтым. І твор, твор цікавы, твор моцны, і зрабіў уплыў, там, я думаю, не на аднаго чалавека, у прыватнасці зрабіў уплыў уражання на Ігната Канчэўскага, які нават взяў сабе псевданім Ігната Абдзіраловіча з твора Гарэцкага і напісаў сваё эсэ славутае, якое называецца «Адвечным шляхам». І вось ужо Ігнат Канчэўскі пад псевданімам Абдзіраловіча, ён ужо загаварыў пра гэтыя дзве душы у сэнсе як ваганне паміж Усходам і Захадам. Вось у яго гэта там адна з галоўных тэзаў, гэта ваганне паміж Усходам і Захадам. І вот тут я не ведаю, тут як спрачацца з гэтым Абдзіраловічам праз 100 гадоў, гэта глупа, як мінімум. З іншого боку, што мне здаецца, што гэта в нейкім сэнсе такая надуманая вельмі, ці недакладны аналіз сітуацыі. Вось гэта, што беларус это такі, які паміж Усходам і Захадам ён не можа вызначыцца і разрываецца. У яго дзве душы, адна ў яго заходняя, а другая ўсходняя. Я думаю, што там такі ёсць псіхалагічны фактар, які робіцца больш зразумелым, калі яшчэ трэці твор узгадаць, гэта Янка Купала тутэйшы, які пісаўся праз год пасля Абдзіраловіча. Я запісаў себе ўсе гады, я быў выпісваў, быць накладна. У 22-м годзе ён скончыў пісаць тутэйшы. То бок это атрымліваецца праз 3 гады пасля Ігната Абдзіраловіча. І ён апісвае там сітуацыю ў Мінску у 18-19 год. Гэта абсалютна фенаменальная сітуацыя, калі ў горад прыходзілі па чарзе розныя, мала таго, што войскі розных краінаў, так гэта яшчэ былі розныя сацыяльна-палітычныя сістэмы, гэта былі розныя цывілізацыйныя сістэмы. І вось беларусы жылі ў гэтым горадзе Менску, беларусы, габрэі, палякі. Мы забываем, што насельніцтва Менску вельмі шмат было людзей, які вызначаліся, ідэнтыфікаваліся як палякі. І вось яны ўсе мяняюцца, а мы такія сидзім тут застаемся. Міжволі такое ствараецца ўражанне, што сапраўды мы вагаемся. Ну мы ж не вагаліся, мы сядзелі ціха, яны прыходзілі, дзе тут вагаем. Ёсць іншыя творы. І тут такая шизофрэнія, што ты сидзіш на месцы, а тут такія межы праз цябе праходзяць. І мне вось у нядзелю гэты Гінтас Мажэйкас, літовец, які рабіў таксама лекцыю тут на днях пра трыксцерства. Ён кажа: вот такие странные люди белорусы, что они переезжают границу Литвы и совсем сразу становятся другими. Прячут свои красно-зеленые флаги, ставят бело-червоные. Это есть такое, что белорусы, он тягник сил, сядешь в этом группе, мяжа просто тягник проехала, и он изменился. И то же самое, да, и у Купала есть момент, што этой цивілізацыі праходзіць праз нас. Ёсць яшчэ одна кніжка, чацвёртая, гэта Сергій Пясецкі «Трылогія злодзейская», якая апісвае той самы час, той самы горад, ту ж самую ситуацию, 18-19 год Минск. Только же описывая не с пункту гледжання такого просунутого национального романтика, бацькі-заснавальніка Купалы, а с пункту гледжання мінского криминального авторитета. И там все то же самое. Вот пришли, пришли поляки, пришли немцы, пришли советы. И
І вось яны, гэты крымінальны аўтарытэт, яны якраз не чакаюць там, пакуль да іх прыйдуць. Яны як бы валодаюць сітуацыяй. Яны знаходзяць сабе як бы мажлівасці, сілы супрацьстаяць як бы кожнай з гэтых як бы новых акупацыйных уладаў. Вельмі эфектыўна. Ажно пакуль ім быў канцы, все ж такі бальшавікі не дадавілі, і галоўны герой уходзіць як бы ў беларускую партызанку. Злодзею в законе. Рома. Хотя и это совпадает как бы с биографией автора, бо книга автобиографичная. И он так само как бы сошел в «Зеленый дуб», а позднее брал удел в таким белорусско-литовским корпусе войска войска. Вось как бы, да. И вось это как бы миф, да, что это как бы, что помежи, что мы вагаемся. Все не миф. Для меня это как бы пытание. Бо калі гэта міф, то вось гэты вобраз тутэйшых, ён як бы, его назваць. Вобраз тутэйшых гэта не дзяржаўны этнос. Гэта як бы этнос, які існуе як бы па-за межамі дзяржавы. То бок як бы дзяржавы няма, ёсць як бы нейкае ўтварэнне, няма гэтай граніцы, бо іх бы няма. Няма дзяржавы, значыць, няма межаў. Это как бы, значит, вся эта держава, и она как бы ничто иншее помеж. То есть как бы тутэйшее это этнос помеж. В советские часы, как мне подается, что на вот это как бы это отчувание тоисности помежа, оно как бы возникает и размывается. Что как бы мы уже перестаем себе отчувать как бы вот этими как бы тутэйшими часы БССР. Нема этого помежа. Это помежа як бы локалізуецца, да, яшчэ як бы праскачу народны альбом, дзе у пэўны момант это уже як бы гэтыя ўсе хлопцы пісалі як бы пра 18-19 год рэвалюцыі, там 20-й, пачатак 20-х, вось гэты час, калі яно ўсё арганізоўвалася. Вось оно арганізавалася, паўсталі новыя межы. Ну и самая как бы, вядомая межа, самая как бы, значная межа в этой ситуации, с нашего пункта гледжання, это как бы межа помеж Речи Посполитой другой и БССР. И все это, вся эта тутэйшасць, все это помежа, на мою думку, оно локализовалось менавіта на этой меже. Уже на советской территории там вынішчалось это, там уже казаць про ней как бы тутэйшасць, как бы просто не выпадала. Какая тутэйшасць? Это советская иллюзия. То же самое как бы на территории Польши с тяжкостью это как бы белорусскость пробивалась. И этой тутэйшасці. Вось гэта как бы межа паміж по Советскому Союзу и Польшей, это как бы вось квинтэссенция, локализация вось гэтай как бы памежнай самоидентификации. И ну и про гэта как бы у тым ліку про гэта как бы народны альбом. Бо гэта як бы унікальная ситуація. Бо яны як бы здолелі ва умовах мяжы бар'ера, і не просто бар'ера, железного бар'ера, яны умудрилися як бы камунікаваць, умудряліся гандляваць, займацца кантрабандай, тобто займацца як бы эканамічнай дзейнасцю. Яны як бы там, апроч этого як бы гэта культурны абмен, да, гэта савецкія бацылы камунізма туды як бы пранікалі, а з Польшчы гэта шпіёны і антисоветчыкі. Там это все функционовало. И это как бы уникальное произведение. И что? И войну мы пропускаем. Краина Беларусь. Вот как постае в вынику развала Советского Союза, постае краина Беларусь, мы зараз живем. Безумовно, это как бы вельми добро. И у нас з'являецца межа дзяржаўная. З'являюцца дзяржаўныя межы, а як вядома, как бы дзяржаўная межа она была, застаецца, і я думаю, што якби будзе яшчэ досыць доўга фактарам гэтага нацыўтварэння. І вот мы в таких как бы размовах, как бы там, что называется, неформальных и формальных так само, мы как бы не аднойчы как бы, ну, такое прыходзілі высноваць, звярталі увагу на тое, што калі паўстала краіна Беларусь, і вось і межы, якія нас окреслили и организовали нашу культурную простору, культурную, политичную, правовую простору и так далее,
то яны шмат каго з гэтых жыхароў, як бы нас з вами, поставили такую ситуацию, что ну, белорусы, что тоже живу же в Беларуси. Это добре. І шмат хто, якби, ось крок за кроком, бо якби, ну, чоловіку потрібна мотивація. Ну, коли він вже така не повна скотина, або дебіл, то йому потрібна мотивація, якби, шмат у чим. А от коли він, якби, бере там хаба і сидить, якби, на важній посаді, йому потрібна мотивація. Сказати дітям, я ж благо Білорусі працюю. І це вельми важливо, це важливо всім. ОМОНовцям це важливо. Любому чоловіку потрібна мотивація. І в этом сенсі, якби, праця на користь держави, це мотивація серйозна, важна. І такі, якби, ну, ось, якби, люди, які оказалися, якби, в цій на території, вони, якби, так чи інакше, вони утворають цю, якби, супольність, нову супольність, громадяни Білорусі. Або громадяне РБ. Ось, якби, вот это вот пошлое такое ось, означение, якби, країни як РБ, яку, якби, на дяку Богу, воно сиходить, а перші ж годи, це ж, якби, по-іншому ніхто не казав. Слово Білорусь зникло з ужитку, чи РБ. Ось. Ну, і вже в цій люди не тутейші. Но з'явилася, якби, така нова формація, яку можна назвати теж білоруси. Це люди, які ось волею, якби, льосу, випадку, якби, не маючи, якби, досвіду історичного, культурного, скажем, багажа ведаў пэўных з ліку гэтых абавязковых устойлівых каштоўнасцяў, нормаў, правілаў і паўтаруся ведаў, да, то яны, якби, на гэтай тоже беларусы. Вот я тоже беларус. І гэтыя людзі, якби, яны, безумоўна, яны маюць права і такімі ж самымі, якби, грамадзянскімі правамі карыстаюцца і будуць карыстацца, што і просто вот тоже белорус, які не ведае ні гісторыі, ні это самое. Тут ён, якби, я же тоже белорус, я же тоже это самое. І яны ўплываюць, якби, і на нашу супольную ідэнтыфікацыю, на культуру, на все ўплываюць. І вось, якби, вот, хто такія гэта, якби, тоже белорус. Усяк іх яшчэ можна назваць, бо тоже белорус это, якби, так, літаратурны вобраз. Я вот нам написал, я поспробовал тут такую дефиницию адвольную, кто такие тутейшие. Тутейшие – это супольность помежжа. То есть, когда мы там казали, там слово, это термин помежжа возникал. А помежжа – это территория, которая прилягает до межи. А зараз, якби, ще такі, якби, терміни, якби, нові вводяться, які на білоруську мову не вельми прикладаються. Это трансбордер, или трансграница, или трансграничная территория, транспомежная территория. Ну, назовем это транспомежная территория. Вот это, якби, транспомежная супольность, и она отрознивается от тутейших, от помежной супольности. Розница помежной и транспомежной. Что транспомежная, она по два боки межи. И она и тут, и там. И она залучает себе и до этой культуры, и до той. І не дає. Відрознення тутейших. Бо вони розуміють, що вони не дають. Ви хто поляки? Ні, ми не поляки. Русські? Не русські. А хто? Тутейші. А ось трансгранична, транспомежна супольність, вона... Ви хто? Поляки? Да, поляки. І сіна. У мене бабушка полька. У мене бабушка полька. Дедушка у мене католик. Русские? Да. Мы же все в Советском Союзе родились. І гэта такая, якби, ну, от насамрэч это, якби, зараз лічыцца, што гэта такое вось вельмі прагрэсіўна, трансгранічнай супольнасці, бо, якби, мяжа, дзяржаўная мяжа, як інстытут, які азначае тэрыторыю нацыянальнай дзяржавы, то бок тую тэрыторыю, дзе гэтая нацыянальная дзяржава мае всю паўнату улады, цалкам кантралюе ситуацию. Ніякая іншая дзяржава не можа на гэтай тэрыторыі нешта рабіць. Тому що эта мяжа, якби, яна, якби, ну, знікае, там, у неевропейской такого уже, якби, нема. Адпаведна, якби, вось гэта, якби, памежныя тэрыторыі, яны
нараджаюць вось гэтую трансгранічную такую мутацыю, да, супольнасць трансгранічную. І гэта заходнія даследчыкі лічаць, што гэта перспектыўна, таму што ўсё адно нацыянальныя дзяржавы адамруць, хаця яшчэ ніводная не адмерная. Я вот не ведаю, хто збіраецца, можа быць, Беларусь. І да, і вось мне здаецца, што ў нас якраз вось вялікая колькасць насельніцтва краіны, яна утварыла такую трансгранічную супольнасць. Я, в принципе, вот, вы же разумеете, что там не так, что я всю жизнь ухожу и думаю про эту мяжу, ой-ой-ой, что это такое. У каждого человека такие бывают, как бы болевые. Я не ехал там в Дернику, все ли это сдается. А я, конечно, переживаю за Украину, потому что это наши базовые коштовности. Переживать за свободу інших. Тут якби абсолютно, называется, традиция. Некая тетка со мной ехала с Парижа, в одном купе с Парижа она ехала, две их ехала с Парижа. Позднее оказалось, что она не с Парижа, а с Варшавы, с Закуповны, и налепили этих этикеток, как ввести в заблуждение мытников. Вот и она такая вот трансграничная абсолютно, она просто ситуация. Ну, потому что этот мытник, спочатку они хотели его обмануть, позднее он их выкрыл, позднее она начала просить пробачения, штраф я заплачу, позднее она что-то ховала, там все вот вся эта несумленность, вся эта хамелеонство, пристосованство, все это было. И, ну а что там на Украине, на мне пытаются, я кажу. А тогда вошел и вышел этот американский ракетоносец в Черное море, что это было у весны, и он там зашел, я не мог там находиться по неких международных нормам, день поплавал и вышел. И я кажу, ну вот американский ракетоносец зашел уже в Черное море. Гады. Ну и позднее мы начали, ясно, что она за Россию, супротив Украины. Я кажу, слухайте, а вы кто? Як ви себе ідентифікуєте у культурному плані, навіть не національно. Бо ну, тепер же ж національність, культурна самоідентифікація просто не цікаве походження. Я русская, у меня мама русская. А где вы живете? В Беларуси. Я говорю, ну и что, вот, и вы не белорусская? Не, я белорусская тоже. Я живу в Беларуси. Скажу, так вот разумеете, что не может так быть, потому что тут у вас такой конфликт. Она такая не глупая тетка, у вас конфликт. Вы альбо белоруска, альбо россиянка у даденій ситуації. Тут якби треба, ось в этой ситуації треба ніяк вам визначитися. Там ви кольки завгодно. Ви можете сказати, ви зараз розважаєте з позиції кого? Білоруські чи з позиції росіянки? Я з позиції славянки. Ну, это еще не все. Ну, славяне, чехи, поляки, украинцы так само славяне. Вы что, с позиции украинца зараз украинки разважаете? Я православная. Я православная. По национальности православная. Вот это такая трансграничная... Это же уже не тутейшесть. Это уже абсолютно инше. И нам с этими людьми жить. И не организовывать культурную простору. Меня нема отказывал на питание, як нам займатися і що робити. Но вертаючись ось до того, що ми починали, там, дизайн, да, що ми не можемо, у нас нема межі на Усході. У нас нема межі. У нас, ось, коли казати про державу, яка національна держава, яка потребує межі по периметру, як формувати в цих межах націю, то у нас на Усході межі нема. На Заході, на півночі, на півдні у нас їх хапає. Тобто на гэта нельга разлічваць. Значыць, калі мы не можам арганізаваць прастору по перыметры і трымаць там лінію абароны, як французы ў 19 стагоддзі, то трэба ствараць нейкія дамінанты ў гэтай прасторы, якія маглі б аб'ядноўваць людзей не за кошт адмежавання, а за кошт прыцягнення.
безумоўна, як бы такой дамінантай з'яўляецца культура або культурная мадэль. І безумоўна, што як бы в гэтай сітуацыі культурная мадэль робіцца на гэтулькі ж важная, як для французаў была ў 19 стагоддзі знешняя мяжа. То бок яна як бы сама па сабе вось не будзе ў нас. Яна як бы заваліцца, або ёй заваліць люди з рознымі ідэнтыфікацыямі. Гэта вельмі важна. І з культуры як бы вынікае, бо по вялікім рахунку культура гэта як бы вызначальны факт. Бо з культуры вынікае палітыка, а не наадварот. З культуры вынікае як бы эканоміка, а не наадварот. З культуры вынікае вось гэтыя межы нашы, дзе гэта канчаецца. Все. Отстрелялся. Може, є питання, чи я боявся, що ви розтягнуться на... Ну, я думаю, що може... Что, питання? Питання, так. Давайте... Ті я згоди. Вот я, ведаете, что я выговорился, мне вот крыху легче стало. І зараз порозмовляємо нормально. Но не так, как аж так. А вы мучаетесь. Ну, питання може бути які. Можна по курсі питання. Есть питание на фронт ножи. Я говорю, что хотя я снимаю ножи, я могу ребенок, то есть мы на себе, к сожалению, не воспользуемся, я находится по одной ножи, то есть вы, я пишу, не господа спорим, мы разом по одной ножи, а ты інших ножи, і все інше. Це у нас є така індивідуальність. Я один бок ножи, а інший чоловік. І так, і так. І так, і так. У нас, у кожного з нас є свої ніші, персональні. І я думаю, що з ними ми їздимо в люди там, персональні ніші. Ну, у нас, безумовно, є ось гэта якби супольна межа. Чим якби ось те, що якби я казав, це важливо, справді. Бо я, ведаете, про гэта вельмі шмат якби написано, вот тільки дефініції меж. И она менялась там на протягу столетий, эта дефиниция. Ёсць якби там, вот, дзяржаўная межа – это одно. А это межи якби так званые генетичные, або их можно яшчэ моўнымі, да, або філалагічнымі. Это зусім інше. То бок вось генетична, наколькі я разумею, што маецца на увазе пад словом генетичная межа, то гэта якби тое, што мы з вами якби ўсе разам уяўляем. Вось наши межы. Вось дзе яны праходзяць. І яны якби зноў-такі не супадаюць, не заўсёды супадаюць дзяржавы. Адзінае, што ў гэтай сітуацыі дакладна вядома, гэта дзяржаўная межа. Бо якраз яна якби дакладна пракрэслена спачатку на мапе, дэмілітацыя, а пазней якби зробленая дэмаркацыя, то бок яна нанесена на зямлю у выглядзе слупкоў і дроцікаў таго. Вось гэта якби дакладна. Так може якби складывается уражение, мне на вот этот, як его, кто у нас там был из Министерства культуры? Латушка? Нет, Латушки у нас. У нас. А где у нас? Где у нас? Ну там, на мапах. Уроднич. Ну был классный дядя, я его видел, я на вас спускался по неким там мастарских проектах. И он нечто наехал, кажет, вот вы такое кажете, антидержавное, антибелорусское. Ну, антидержавное, ладно, еще, так, ни одной чуть-чуть. А антибелорусское таки у меня по блюде на вот. Всю жизнь человек займаешься, на користь Беларуси, оказывается, что антибелорусское. И он не хотел заразуметь просто. И вот я его такой уражу, что не хотел заразуметь. Что ясно, что эти державные межи, это вельми важно. Ясно, что это то, что допомагає нам будувати націю, то, що якби треба боронити і так далі. Просто, що їх не хапає, коли нема ось этой культурної. Больше за то, що ось культурницький фактор, бо коли раніше якби там бралися за визначенням межів, коли прокладувалися в этой межі, по двухбоковых домовленностях, это 18-19 столетие, створялись комиссии двухбоковые, там между двумя этими крайними, які имели супольную межу.
І бралися під увагу такі фактори, як мова, на якої говорить місцеве насельництво, релігія, на якої говорить місцеве насельництво, ким я на себе річу з тими чи гэтымі, природні різні об'єкти. Ось так це робилося. То тепер прилічується, що головний такий фактор, який найбільш пасує для прокладання цих межаў, і ніхто не збирається міняти, бо це абсурд, то це культура. Это культурная приналежность. Что нават можна говорити на іншій мові, але коли ти почуваєшся у гэтай культурі, то ось ти у гэтай супольності. Отказав? Не зовсім? Ты не зовсім? У меня вот такой вопрос. Вы говорите, что в нашей исторической ситуации межграничья, да, и размытой идентификации, отсутствия скреп, которые могли бы служить какой-то связующей каким-то звеном. Единственный выход, который у нас есть, это создавать какие-то доминанты культурные, которые могли бы нас объединять. Считаете ли вы, что создание таких доминант, во-первых, является делом рук человеческих и намерением какого-то личного, персонального или группового? И можете ли вы привести какие-то примеры успешной или неуспешной работы или продуктов такого рода? Что вы можете назвать как доминанты, созданные кем-то? Могу. Я практически что не сказал, что у нас нема скреп. Я сказал, что мы не ведаем. Это розная речь, что мы не ведаем. Что вельмі шмат гэтых скрепаў ёсць. Іх трэба, гэта ясна, што гэта не наша віна, хаця наша таксама, што можна все цягам жыцця можна прачытаць, знайсці, даведацца. Ясна, што такія рэчы закладаюцца ў дзіцячым садку, у школе, там у вузах закладаюцца. Гэта ўсё ёсць гэты скреп. Шмат напісана, шмат намалявана, ёсць гісторыя, якая з'яўляецца такой адной агульнай скрепай. Вы ж гісторыю не выкінеце. Гэта ўсё ёсць, не больш, чым іншы. Проста мы што гэтага не ведаем. Таму галоўнае, на мою думку, гэта якраз і гэта праблема такая, напрыклад, будзня. Прынамсі, спрачаемся, што вось яны думаюць, што можна нешта такое прыдумаць, ультра моднае, карыстаясь тэхналогіямі піяра, і такім чынам і альбом Мацкевіча, які кажа, што задаваць новыя пытанні, шукаць. Вельмі шмат чаго ўжо зроблена і адказана ўжо на гэта пытанне. Больш за тое, што нельга ставіць новыя пытанні, не пачуўшы адказ папярэдніх. І гэта вось адно, вельмі важна. Другое, што ясна, што развіццё і функцыянаванне культуры, оно с аднаго боку, оно абапіраецца на тое, што мы пераймаем тыя веды, якія ўжо да нас нехта зрабіў, а другое, што мы ствараем зараз нешта новае. І з таго, што вось прыклад такой стваральнай працы, тое, што ляжыць на паверхні, гэта Караткевіч, які сваім талентам, сваімі творамі ён зрабіў ці не болей, чым, скажем, цэлая група тых людзей, які працавалі на пераломе 19-20 стагоддзя. Я так перабольшую, можа быць, як у рытарычным запале. Но Караткевіч зрабіў проста настолькі шмат у развіцці беларускай саматойнасці. Ён стварыў пазітыўную мадэль беларускую. Бо перад ім беларусы дурны як рот і хітрыя пару. У лапцях, з калтуном, высокарослыя, без мажджу. А Караткевіч што зрабіў? Караткевіч взяў мадэль Міцкевіча, якая апіралася на мясцовы матэрыял. Яна не магла паўстаць на польскім матэрыяле, таму што Міцкевіч апіраўся на міф сарматызму. А сарматызм у Вялікім княстве літоўскім трымаўся да апошняга, до канца 18 стагоддзя. І апошні чалавек, які у сармацкім строі выйшаў на сень, гэта был паніка хан. Гэта был апошні сень Рэчы Паспалітай у гару. Ён выйшаў у гунтушы, падпярэзаныя пасам гунтушы. Бо ў Польшы ўжо давно шляхецтва, сармацкая культура перастала быць моднай. Там былі арыстакраты в санталончыках, чыталі Вальтэра, перепісывались з Дзідро, марылі пра Канстытуцыю і першую у Еўропе зрабілі Канстытуцыю.
А у нас якби формати такі, якби грубі, традиційні, консервативні, сторони не рушаться. І Міцкевич бере всю якби, сарматську фактуру, видатну, смачну, пригожу. І пише якби, романтичні твори, які якби, закладаються у подмурок польської національної моделі. А Короткевич то, що перевів по-білоруську і зробив з цих героїв вже не літвінів. До речі, не пише якби, Міцкевич, що це поляки. Пише, що Литва отчизна, Литва. Вот не хапило, якби, там, нескольких этих поворотов истории, как все складывалось абсолютно по-нашему. Литературный ответ мне очень нравится. А возможно ли создание таких вещей вне поля литературы в какой-то другой Да. области? Бо весь час меняется. Наибольш эффективные сродки выказывания публичного весь час меняются. И, скажем, Короткевич это 70-ті или 80-ті годы, одночасово з ними, тоді вельми класні речі робили білоруські графіки, які ілюстрували дитячі книжки. І була така, якби вони, ну да, можна сказати, що на той момент вони вже були свідомі. Навіть як коли по-білоруську не говорили, но вони в пішеню, ось ці графіки 70-х, це якби Савіч, Славук, Севищук, хто там ще, ну ціла якби група їх була. Вони почали якби вивчати, вони, по-перше, всі хлопці з вузок, яким не треба вивчати, як роля виглядає, як так виглядає, діцицьким коровом. Ну вони якби працювали, вони якби вижити якби докладність етнографічна, у їх взагалі заважці якби вельми така на високому рівні. І вони якби створили такий візуальний образ білоруський. Не придумали его, як придумали российские мастаки, это псевдорусский стиль, там, Абрамцева и Вталашки. Сидели с пальцем просто высасывали. И они якби докладно, якби, ось так от решето виглядає, так жбан, так гляк виглядає. І вони це все намалювали і створили якби візуальну картину. Плюс ще було 80-ті годи так само вельми цікаво, якби така з'ява, як плакат. І тоді якби вистави плакатів були події, бо про плакати якби першиню говорили про історичних постатей білоруських, про які не говориться. Там, наприклад, я не ведаю, там Микола Гусовський, не ж було про Миколу Гусовського казати. Або там про этого Казимира Ліщинського, якогось сином. І це були події. Ну а потім в 90-ті роки це рух, який так само формував нас. І зараз я не ведаю, що. Ну, дизайн, мені здається, так само, як робиться актуальним. А поскольку дизайн ще... Я їм скажу, що... Отказав? Да, да. Чому дизайн? Это такое, у журналистов есть такое питание там. А почему цветы? Чому дизайн? Тому що дизайн, якби, на мою думку, один з нешматліких видів мистецтва, який заховує ще критерії. Бо так, якби в мистецтві критерії, на мою думку, розмиваються, і з тяжкістю вогню можна казати про ніякі критерії мистецтва. Тобто є якби мистецтво, є твори, а як їх оцінювати, якби не зрозуміло. В дизайні якби, ті критерії є, некоторі мені подобаються. Бо коли немає критерію, по яких можна означати якість продукту, а от коли це продукт інтелектуальний, мистецький, то все, тупик. Тоді якби, на перший уровень, на перший план, тоді критерієм робиться кошт продаваної праці, особа мастака або куратора. І, в принципі, це все зав'язується на грошах все одно. І це гамон мистецтво, культура, все. І тоді якби нова війна починається. Коли якби культура трапляє в занепад і відбувається декаданс у мистецтві і у соціальному житті, то кожного разу починається війна. Ну так було якби на початку століття, з'явилася болезненна хворовита така сецесія і вся якби прага і тяга до порока,
до гниения, умирания и так далее. Первая светная война. Перед Другой светной войной то же самое было. Интересно, шеф. А он там. Давайте. Мне не сподобалося думка тим, що з культури повинна виходити і політика, і економіка, але я не зовсім зрозуміла, якими шляхами. Какими шляхами? Вот глядите, у нас как бы с вами такая высокая культура. Это значит, что мы с вами з вами маємо певні устойліві коштовності. Ведаємо про них. І, в принципі, стараємося жити в узгоді з цими коштовностями. Бо це один з факторів так званого добростану, емоційного комфорту. Якби жити в відповідності з тими неписаними нормами, які існують в громадстві. Ми з вами, у нас висока культура праці, ми вміємо працювати, висока культура відпочинку, ми вміємо відпочивати, не пукаємо того самого. Бо ми з вами такі культурно цивілізовані люди. Ми ведаємо межі своєї культури, ведаємо свої інтереси. Ми розважаємо категорії своєї культури, своїх інтересів. Із нашого сороддя вилучається політик, лідер, який живе тими ж самими категоріями. І він більш ефективно займається політикою. І він ведає свої наші проблеми, і він ведає нашу історію, і він ведає досвід покоління. І він то все, що я повторюю, він вміє працювати і так далі. Тому політики – це культура. Тобто політики, вони ж не вчаться на політику. Політики – це генерали, поети і так далі. І вони виходять з громадства. Чим вищий уровень культури в громадстві, по всіх напрямках, що я розумію, тим вищий уровень політики і політиків. І потім, ще, коли ми з вами живемо в одній супольності, ми можемо устально думати часом супольними інтересами і коштовностями, тоді ми здольні на компроміс. Тоді в певний момент ми готові на учинки, які потребують високої мотивації. У нас є висока мотивація. Ми можемо в певний момент ризикнути життям власним для добробуту супольності, а не так, що там урвати какие-нибудь деньги і свалити. Ось і так. І той ж самий був бізнес. Культура бізнесу, вона ж так само росла. Я працював по свій час начально. Я веду, як вони працюють. Там чесне слово і все. Це чесне слово. І веду, як працюєш, як думаєш, хочеш. Слышишь, давай его там развезем, сейчас это здесь кинем. Там. Ну не все, конечно, но огульное. Вот, не забывайте, что бизнес, великий бизнес российский, он вышел с... Он вельми тесно был связан с криминальными структурами в 90-е годы. Я бы хотела добавить, есть такая просто страна, Финляндия, она тоже в таких же условиях, это страна поменьше, то есть это титульная нация Швеция, в которой бралась культура огромная, и это Россия, в тени которой тоже, опять же, долгие годы экономически жили. И в какой-то момент, 25 лет назад, они решили, что они сделали выбор. Вот. И они экономически теперь на сегодняшний день они просто сотрудничают как полноценные партнеры с Россией, потому что они не захотели жить на иждивении. Вот. Ну и культура была важна. Была еще такая личность, как Паша Манингейм, который был российским офицером. В какой-то момент он хотел покончить жить самоубийством, но, в общем-то, этого не произошло. И, в общем-то, это как раз роль личности в истории. Вот. В общем, один из создателей нации финской, но там было много, конечно, всего. Вот. А насчет того, что мог ли быть такой проект в белорусском, откуда это делалось, на самом деле Литвин всегда, 18-19 век, знала вся Европа, знала вся Россия, что такое Литвин. Литвин – это не жмуть. Это Литвин, это как раз то, что там немножко больше, чем в Беларуси сейчас. И вот этот северо-западный край, это был вполне конкретный проект такой, сделать, чтобы люди забыли, в общем-то, о каком-то там своем могуществе, и это потом этот антропологический геноцид, он постоянно там притворялся в жизнь, это уничтожение университета Вильна, уничтожение, то есть все лучшие силы, они уходили в Россию. Вот. Потом Вильна тоже достался, ушел. Вот. То есть, какие-то.
И насчет вот еще вот этой границы, как бы здесь проходит граница между Европой и Азией, да, между Востоком и Западом, она проходит прямо вот таким вот огромная эта полоса. И поэтому здесь так это проблемно, и каждый для себя должен решать, как будто бы вот в разные Я места. решу, чтобы в Европе однозначно. Ну да. Но может быть где-то вот там все равно же эта граница где-то есть. Может быть она вот в Могилевской области вот проходит как раз. Я, насколько памятаю, с 5 Или класса. Смоленск. Граница на Урале. Но, в принципе, все Нет, время... культурная граница, да, считается, что она проходит здесь. Поэтому здесь и встреча католичества и православия, и... Ну, географичная по Урале проходит. Ну, считается, что все-таки там очень большие культурные какие-то там наслоения такие. И еще вот я тоже... Я вот хочу показать, вот вы все правильно кажете, вот я на вот книжку нашу про Финляндию. Вот мне Володя дал почитать, суперская книжка, это финско-шведская помежжа. І справді, якби Фінляндія вельми подобна ситуація на нашу, тільки що яны ж дві війни якби провели. І ведаєте, вони виграли ці війни, якби, яны класні хлопці, у них є стрижі. Я вот тільки що з Естонії, а я завжди естонців поважав, що у них є внутрішні стрижі. Мені якби там вся приїжджа латиш, і він каже, і я йому кажу, що у естонців, блін, такі стрижені, от у кожного. А от такий дурачок от здавалося, він з таким стрижем. Він каже, то же самое у нас в прессе пишут. Такими же словами? Ну нет, по-латышски это называется твердый хребет. У эстонцев твердый, у финнов твердый хребет. Они как бы справедливості, у них есть это чування устойливих коштовностей, і вони живуть поводле певних устойливих коштовностей. Вибудовують собі, що треба. І так живуть. Ну і потім вони все ж таки, якби фінни, дві війни, причому такі війни були не просто. Пробачте, що вас говорю. Ну, я еще хотела добавить рекламировать, вышла книга, это настоятель Радошковического храма православного, и он написал про историю, она есть в интернете, историю Радошковичей, и там интересная очень была фраза, что в 30-е годы, это что как раз таки граница была, Радошковичи были на границе, они были в Польше, там жил Тарашкевич, там была и гимназия, театр и так далее, и что это было одна из столиц, Вильна, Минск, нет, Варшава, Вильна и Радошковичи это были столицы, то есть это как раз таки тоже показатель того, что маленькое местечко может быть просто таким вот очагом культуры, это тоже вот показатель какой-то В европейской принципе, в 19 столетии, коли казать про чехи культуры, то в першую чергу это были маёнтки, а не города. Я еще хотела, пробачьте, сказать, і мне вельмі за это уразила вось гэтая думка. Может, я придумала, бо вы зараз спагаджаецеся про тое, что вось гэта паміж усходам і захадам тут гэта наведённае, ну, што гэта вось, ну, як бы придуманае, а потым мы гэта транслируем зараз. Вось транслюем, а можа насамрэч, ну, як бы і самі ўжо паверылі ў гэта, і самі думаем пра тое, што вось, ну, менавіта мы вось это на цывілізацыйным тут зломе і гэтак далей. А можа насамрэч, ну, гэта не так, бо я яшчэ на летняй школе памятаю, мы спрачаліся там з Олегом Зерновічым, бо вось гэта жаданне абавязкова паставіць беларусаў вось гэта, ну, сітуацыю выбара і сітуацыю вось, ну, як бы нібыта мы вось падзелены менавіта гэтым. Можа, праўда, у гэтым няма, ну, такой рацыі, і гэта вось, ну, за 100 гадоў мы просто самі сабе, ну, угаварылі на тое, што гэта сапраўды мяжа. Бо, ну, ёсць таксама, ну, іншыя тэрыторыі, дзе памешаныя там і культуры, і рэлігіі, але яны вось, ну, не з'яўляюцца зломам. І мы самі сябе это цягнем і нібыта абіраем кожным разам. Можа, гэта выбару няма? Это пытанне? Не, это я просто, гэта хутчэй такое ўражанне пра у меня такое выражение так само. Ага. У меня такое выражение, что это такой, видите, типа недопольный, да, такой сапсаванный телефон. Что в этой, как бы, две души, как бы, я имел на увазе, как бы, одно, в этой, как бы, подкопил, как бы, развил тему с пирапуду, ну, бо, как бы, там ситуация справді выглядала так, что, как бы, тут, как бы, весь, как бы, сход-заход, как бы, смешался. А этой
злосний кримінальник Басецький, він так спокійненько пригнувся, якби там якби скрав, тут скрав, гэтым якби там фігу наставив. Што можа гэта і памежжа, але не гэтае, не аж ўсход так, захад. Не аж так. Угу. У меня такой, как бы, вот так само, что я вот категорично не згодный на фоне того, что пролегает некая межа. И я вчора глядел, так же вот бывает выпадково, что когда ты начинаешь некую тему вивчати, або там чимось зацікавився, то ще тоді якби інформація сипеться в очі. І я вчора якби там, я телевізор не гляжу, якби, но жонка часом включаю, він у нас у шафі. И я там чик что-то про границы заговорили. Я так подошел, и там как раз про межи было, и починается там з этого самого. Там вельми цікавий BBC серіал, і він про повстання Європи, як вона повставала, і починається з Чингисхана. І показано, як він якби з нічого, з нуля, як він почав якби спочатку якби Монголію підпорядковувати, тоді Китай, Індію, тоді якби всю Середню Азію, тоді якби Русь, Московське князство. Московське князство, ну так там перекладається, Московское княжество, позднее под Вену подошел, я так лежу на мапу, вот тут вот везде татары, такой как бы гордый такой, клин такой, как бы без татаров мы. И то бок як би на мою думку, що ми якраз якби такий от форпост, от коли казати про цей французький термін якби фортієр, якби лінія фронту, то якраз якби Велике князство на таку роль якби виконувало. То бок якби, а вони там гады сиділи в Європі. Ми тут на передову, як батальйон Донбас, погибаємо. А вони там якби пишуть книжки університету. Безумовно, мы Европа. Безумовно, белорусы, вот как не было, або литвины, да, как не было открытой межи с Европой, а она была открыта, ее там не было, и как они не могли ездить учиться в этот университет, и когда нас не могли свободно приезжать представники разных монашеских орденов, а значит, разных концептов и разного способа мышления, разного разумения, то мы не поставили бы як нас. Мы были как бы такими же самыми, как все там дали на дружбу. Как бы наша отметность, она только за кошт того и отбылась, что такие контакты отбываются. Там кто-то еще. Мне очень отзывается то, что вы говорили про культуру, про то, что нужно ее как-то развивать, укоренять нашу белорусскую. И я в продолжении тему, поднятой Алексеем, хотела так немножко эту тему так это отмасштабировать до конкретно взятого человека. Есть ли какие-то вот от вас советы, вот что каждый маленький человек может сделать там, сделай раз, сделай два, сделай три, да, чтобы вот наша культура, как-то вот наша культурная среда, она как-то упрочнилась, она вот развилась. Есть ли какие-то вот от вас советы? Ну, мне очень подобается американцу такую, мы делаем гамбургеры, мы делаем хорошо. Мне здається, що абсолютно не важно, що де ви працюєте і чим ви займаєтесь. Но коли ви робите це якісно, то це якби працює якраз на користь. У будь-якій галині. Тобто якби нічого спеціально робити не треба. Вот у меня есть такие, ну ладно. Можно же хорошо строить границы, а можно хорошо строить мосты. Это разные хорошо. Ну, межа ж, она амбивалентна, и она ж якби поділяє і сполучає часу. Тут якби просто який сенс ми вкладаємо межу. І вона якби повинна бути, якби, і тут так само, що, ну, ось в тому, що якби літучий університет учить в Москві час від часу, що часом вона потрібна у певній ситуації. Треба просто якби докладно проаналізувати ситуацію, коли вона потрібна, то вона потрібна. А коли вона не потрібна і замінає, то значить вона не потрібна. Так здається. А мости, якби, от нечто таке зараз, ну я вже не буду шукати. Ось якби от так само там мост як межа, мост, я знайду, може ось якби, там межа як заслона, межа як мост. Есть такие якби списи, якби, і він такий некий там огульно прийнятий, я виписав такі доволі такі цікаві.
Ви, може, якби тоді наступне питання, я тут погляжу, коли знайдемо, зачитаю. А чому Є про питання. дизайн нічого ви не питаєтесь? Я ж не історик, на самом деле. Ну, мне здається, що мне это вот подобається, і я вітаю двома руками, що в Лютежем університеті я не читаю этих лекцій, ніколи не читав, ніколи не займався межою, але у мене, по-перше, з'явилася можливість, нагода з цим розібратися, і це мені подобається. А другое, що, поскольку я не професіонал з этого міжнародного права, то я займаюся, апріорі займаюся такою інтердисциплінарними дослідженнями. Я сумніваюся, що хто-небудь, коли-небудь то ж саме зробить. Бо історик буде працювати у своєму історичному речищі, лінгвіст у лінгвістичному, політолог у політологічному. А ось такі теми якраз важні, які нам шмат чого про нас самих розповідають, вони якраз завжди дисциплінарні. І ще один момент є, що якраз коли ти починаєш дисциплінарними дослідженнями, коли це можна дослідженням назвати, займатися, то ти знаходиш речі, які пропустила цензура ворожих попередників. Бо історики стикаються з тим, що по певних темах немає в архівах, все знищено, почищено ще у 16 столітті. А коли ти починаєш там займатися цим, як бурачками, оказується, що ого, тут стільки всього пропустила цензура.